Якія змены прапануецца зрабіць у выдачы карты паляка? Што чуваць пра новы закон аб грамадзянстве, які быццам бы рыхтуе ўрад Польшчы? Прэзідэнт Польшчы Карэль Наўроцкі такі падпісаў закон аб дапамозе грамадзянам Украіны. Што ў ім? Вялікая спрэчка вакол вайсковай праграмы «Сейф». Што ўвогуле адбываецца? Гэта падкаст зроблена ў Польшчы, за мной Максім і Кірыл, і мы абмяркоўваем польскую палітыку. Вучыце польскую мову ў школе «Польскі на так». Ад 0 до C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі панцэрак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Дзе мы сустрэнемся з нашымі гледачамі і глядачкамі 7 сакавіка? Распавядзі. Сябры, мы хочам з радасцю запрасіць усіх вас на чарговую сустрэчу ў афлайне з нашым падкастам, якая адбудзецца 7 сакавіка ў суботу ў Варшаве. Гэта ўжо 3-я сустрэча з нашага праекту «Афлайн-сустрэч», які мы ладзім дзякуючы тым сродкам з 1,5% падатку ПІТ, якія мы сабралі з вамі ў мінулым годзе. Калі ласка, прыходзьце, гэта будзе цудоўная сустрэча, падчас якой мы абмяркуем актуальныя тэмы польскай палітыкі, проста пазнаёмімся з вамі і адкажам на ўсе вашыя пытанні. Запрашаем. І калі вы хочаце, каб мы развівалі наш праект і рабілі яшчэ больш цікавых фарматаў, то, калі ласка, скарыстайцеся магчымасцю падтрымаць наш падкаст падчас падачы сваіх падатковых дэкларацый. І максімальна кароткі анонс ад мяне. Ён такі крыху асабісты. Я хутка іду здаваць панствовы экзамен в языку польскім на ўзроўні B2. Я рыхтуюся, зразумела, разам са школай «Польскі на так», на які ёсць промакод «Зроблена», і буду, я спадзяюся, што буду перыядычна распавядаць у соцсетках, як праходзіць моя падрыхтоўка. Вось, таму, калі ласка, трымайце за мяне кцюкі. Гэта будзе прыкладна праз 2 месяцы, я ўжо буду сядзець на экзамене і здаваць польскую мову, даказваць, што я ведаю ее на ўзроўні B2, таму будзем разам рыхтавацца. Ну, в сэнсе, я рыхтавацца, а вы назіраць за тым, як рыхтуюся. Добра. Вяртаемся да тэмы выпуска, нарэшце. Апошні час у навінах шмат можна пабачыць, дзе абрэвіатуру «Сейф». Вялікія скандалы. Дональд Туск, прэм'ер, кажа, што апазіцыя, якая прагаласавала супраць аднаго з законаў, звязанага з «Сейф», што гэта яны дзейнічаюць увогуле супраць суверэнітэта, бяспечнасці Польшчы і гэтак далей. Давай распавядзем вось максімальна коротка і максімальна базава, што гэта ўвогуле за праграма і чаму вакол яе такі скандал. Ну, агулам, я думаю, што кожны, хто сачыць за польскімі навінамі, у апошнія пару тыдняў дакладна неаднаразова чуў вось гэтую абрэвіатуру «Сейф». Вось увогуле вакол гэтай праграмы, еўрапейскай, дарэчы, праграмы, агульнаеўрапейскай, разгаралася, як кажуць па-польску, так званая гувно-бужа. Вось, то бок бурліць вельмі актыўна, вось, і прайсці міма проста немагчыма. Дарэчы, і нават нашы гледачы, нават у Твіттэры пыталіся мяне, ці мы будзем абмяркоўваць гэтую тэму, таму вось я выконваю свае абяцанні, і так, гэтая тэма дакладна будзе ў нашым падкасці як мінімум сёння, але я думаю, што яшчэ і у нейкіх там чарговых выпусках дакладна таксама. Вось, што ўвогуле гэта такое? Праграма «Сейф» — гэта агульнаеўрапейская праграма, гэта адказ, хацеў сказаць, наш адказ Чэмберлену, але не, гэта наш еўрапейскі адказ Дональду Трампу. Вось, ні для каго не сакрэт, я думаю, што Дональд Трамп сваёй палітыкай паказаў, і, дарэчы, слушна паказаў. Вось, я хвалю Дональда Трампа. Вау, можна гэта недзе там запісаць у календарыку. Так, вось, гэта тое, што ён зрабіў дакладна слушна. Ён адназначна паказаў Еўрапейскаму Саюзу, агулам Еўропе, што, калі ласачка, пачніце клапаціцца пра сваю бяспеку самастойна. Вось, а не толькі надзеячыся на жалезны парасон, які ў апошнія 10-годдзі давалі Еўропе Злучаныя Штаты Амерыкі. Ну і Еўропа, ось, пачуўшы гэтыя словы, пачала паволі прачынацца. Ось, і адной з ідэй, ось, якія ўзніклі на еўрапейскай арэне, з'яўляецца праграма фінансавання адбудовы і ўвогуле развіцця абароннай прамысловасці ЕС. Так. Дык вось, ідэя гэтай праграмы ў чым? Еўропа, як агульны арганізм, які ўсё ж такі, калі мы палічым Еўропу як супольны
эканамічны перадусім арганізм, гэта ўсё ж такі звышдзяржава. Гэта адзін з наймагутнейшых гульцоў на міжнароднай арэне, калі гаворка ідзе менавіта пра эканоміку. Дык вось, гэты вось монстр эканамічны вырашыў запазычыцца, узяць пазычку, крэдыт, агульны еўрапейскі крэдыт, які еўрапейская камісія справядліва, дарэчы, там фактычна ўсё справядліва падзялілі паміж еўрапейскімі краінамі. І Польшча, як эканамічны тыгр Еўропы, атрымала адзін, нават не адзін, найвялікшы кусок гэтага торта, з найлепшымі вішанкамі на ім. Пра што гаворка? Гаворка пра суму ў 44 мільярды еўра, што ў сваю чаргу складае больш за 180 мільярдаў злотых. Пагадзіцеся, грошы сапраўды вялікія. І калі заінвеставаць гэтыя грошы адпаведным чынам, то можна, скажам так, атрымаць вельмі добрыя фрукты з гэтага у постаці, напрыклад, развіцця уласнай прамысловасці. Што цікавае, што ў гэтай праграме? Гэтая праграма, пасля мы, канечне, яшчэ больш падрабязна пра некаторыя гэтыя пункты распавядзем, але гэта крэдыт, гэта не датацыі. То бок гэта крэдыт, які трэба будзе некалі вяртаць. Але на якіх умовах? 3% гадавых. Гэта тая стаўка, якую Еўрапейскі Саюз змог вынегацыёваць, Выбіць. выбіць для сябе. Пры гэтым, што цікава, даецца так званая вакацыя, то бок 10 гадоў пасля таго, як гэтыя грошы атрымаеш, іх не трэба вяртаць. Толькі калі гэтыя 10 гадоў пройдуць, то, здаецца, яшчэ 35 гадоў будзе на выплату гэтага крэдыту. Па шчырасці, умовы вельмі добрыя, бо я думаю, што кожны, хто бярэ, напрыклад, у апошнім часам іпатэку ў Польшчы, ведае, што стаўкі гэта 7%, часам нават крыху больш. 3% гэта сапраўды вельмі добры вынік. Дык вось, здавалася, усё вельмі цудоўна, вялікія грошы. Пры гэтым, што яшчэ проста неймаверна важна, і, на мой погляд, здаецца, адна з найважнейшых рэчаў. Згодна з тым, што кажа ўрад, 80% гэтых грошай будуць інвеставаныя ў польскую абаронную прамысловасць. Канечне, усё гэта ў супрацы з іншымі еўрапейскімі краінамі, што вельмі не дзіўна, мы ўсё ж такі адзін з найважнейшых членаў Еўрапейскага Саюза. І вакол усяго гэтага разгарэлася гэтая так званая гузнабужа. Слухай, а давай я удакладню некалькі момантаў, бо за кадрам я распавядаю, што я якраз глядзеў Саламіра Манцэна па гэтай тэме і хачу нешта удакладніць, запытаць, магчыма. Давай. Першае, уласна пытанне, калі гэта такая класная праграма, то чаму менавіта Польшча падала заяўку на самую вялікую суму грашэй, 44 мільярды? Чаму з гэтай праграмы, не ведаю, немцы не карыстаюць, чаму, не ведаю, Іспанія, Італія, хто заўгодна? Яны карыстаюць, але значна менш. Чаму так? Па-першае, ўсё ж такі трэба разумець, што Польшча гэта прыфрантавая дзяржава. Гэта прыфрантавая дзяржава, якой гэтыя грошы дакладна будуць патрэбныя. Пры гэтым у значна большай ступені, чым, напрыклад, Партугаліі. Бо, прабачце, Расія сваімі шчупальцамі да Партугаліі хутчэй за ўсё не дасягнецца ніколі. А мы ўсё ж такі тут побач. У нас тут Калінінград вісіць над намі, які ўсё ж такі трэба называць крулевцам, ці Кёнігсбергам. Дык вось, пры гэтым гэтыя грошы, яны ідуць не толькі на абаронную прамысловасць. Там не нейкая частка ідзе, напрыклад, на абарону межаў. А мы ўсе ведаем, што абарона усходняй межы Польшчы гэта вельмі важны фактар. Таксама, напрыклад, частку гэтых грошай атрымаюць розныя службы. Сярод іх, напрыклад, паліцыя, якая таксама займаецца, мае у спісе сваіх кампетэнцый некаторыя кампетэнцыі, якія таксама ўваходзяць у гэты пакет агульны абаронны. Гэта таксама вельмі важны фактар. І тое, што Польшча вынегацыявала найвялікшы кусок гэтага торта з найлепшым крэмам і найлепшымі вішанкамі, гэта таксама указвае на ўсё ж такі на нейкую сілу і моц польскай дзяржавы на нашай еўрапейскай арэне, што яны ў стане ўсё ж такі дабіцца таго, каб атрымаць найбольш. Гэта вельмі добра. Пра Германію.
Сярод вось гэтай гузнабужы, дарэчы, там неверагоднейшая колькасць фэйкаў, неверагоднейшая колькасць маніпуляцый. Ось я сачу апошнімі тыднямі за тым, што пішуць тыя, хто не пагаджаюцца з гэтай праграмай. Гэта, канечне, перадусім палітыкі права і справядлівасці і канфедэрацыі. Вельмі моцна прыбіваецца антынямецкі наратыў, так? Мгм. Што вось, глядзіце, гэта доказам таго, што гэтая праграма гэта лухта, з'яўляецца тое, што Германія у гэтай праграме не ўдзельнічае. Адказ на гэтую маніпуляцыю вельмі просты. Германія адна з найвялікшых эканомік свету, аднымі з найлепшых рэйтынгаў крэдытовых, так? Стаўка, якую дабілася Еўрапейская камісія як агульны арганізм, 3%. Германія, калі Германія звернецца на міжнародныя рынкі па крэдыт самастойна, атрымае 2,8. Окей, Я просто гэта удакладняў у эканамістаў. Ось, таму Германіі проста няма сэнсу ў гэтым удзельнічаць. Яна запазычыць грошы самастойна. Я думаю, што тут яшчэ можна зрабіць прыклад Францыі, якая падала заяўку на 18 мільярдаў. Францыя, падаецца, таксама супервялікая дзяржава, якая таксама разумее і пра армію, і пра войска, і пра ядравую зброю, і ўсё астатняе. І яна не прыфрантавая, як Польшча, але гэта ўсё роўна салідны кусок грашэй. Таму як бы Германія не бярэ, але Францыя бярэ. То бок, мне падаецца, што тут такі нармальны размен. Ты сказаў, што Польшча атрымала 44 мільярды, але я так разумею, што гэта толькі заяўка пакуль што, то бок гэтых фізічных грашэй яшчэ Не, няма. не атрымала, але атрымае. Так, то бок гэта ўжо зацверджаная Еўрапейскай камісіяй сума, якую Польшча атрымае. Ну, вось, уласна, ў гэтым пытанні, што я так разумею, што гэта такая заявачная сістэма, але ты фармуеш заявку, на што пойдуць грошы, перадаеш аля Еўрапейскай камісіі, яны разглядаюць, і ну, потым кажуць, вось, нармальна. Ці не, вось твая заявка не вельмі, там, тыпу, не даем грошы. Пытанне, уласна, у чым? Гэта таксама была крытыка з боку Саламіра Мэнцэна, што быццам бы ёсць верагоднасць, што Еўракамісія можа сказаць: слухайце, нешта не падабаецца, мы вам грашэй не дадзім. Асабліва, калі здарыцца так, мы гэтага не ведаем, што павернецца, напрыклад, правы ўрад, які сфармуе, напрыклад, ПіС і канфедэрацыя Саламіра Мэнцэна і Крыштафа Босака. І Еўракамісія, напрыклад, адмовіцца даваць гэтыя грошы. Наколькі ты лічыш магчымым гэты сцэнар? Слухай, ну, калі права і справядлівасць пачне рабіць, напрыклад, у некаторых галінах тое, што рабіла перад 23 годам, ось, то такое вельмі верагодна. Так, у гэтай праграме ёсць вось гэты механізм умоўнасці. Так? То бок Еўракамісія кантралюе гэтыя грошы, выдаткаванне гэтых грошай. То бок, калі, напрыклад, вось вам прыклад банальнейшы. Права і справядлівасць ізноўку урухоміць сваю прапанову, напрыклад, каб суддзяў Вярхоўнага суду прызначаў міністр справядлівасці. Вам нічога гэта не нагадвае? Вось сур'ёзна. Ёсць адна такая краіна, да якой ад Варшавы 300 кіламетраў. Ось, дзе прыкладна такія механізмы ў судовай сістэме працуюць. Мы ўсе ведаем, да чаго гэта прыводзіць. Ось, карацей, гэта праграма, канешне, яна не ідэальная. Увогуле, у свеце няма нічога ідэальна. Ось, будзем шчырымі. Таму, скажем так, канешне ж, нейкая там частка крытыкі, канешне, гэта таксама слушна. Напрыклад, ёсць у гэтай праграме таксама запісана, што на выдаткаванне гэтых грошай даецца, калі я добра памятаю, 1,5 гады. Гэта вельмі мала. Ось, гэта сапраўды мала. Я ўвогуле па шчырасці не да канца разумею, чаму менавіта так зрабілі, бо ну, гэта вельмі кароткі тэрмін. Ось. Асабліва маючы на ўвазе, што, напрыклад, патрэбная мадэрнізацыя нейкай вытворчасці, так, і гэтак далей. Гэта ўсё ж такі працэс, які... Гэта вялікая прамысловасць, то бок гэта не проста, умоўна кажучы, там, не ведаю, карцінку в Інстаграме змяніць. Гэта не тое, што, напрыклад, змяніць смак марозіва ў фабрыцы марозів. Ось. Тут, прабачце, калі ты хочаш выпускаць мадэрнізаваны танк, то тут патрэбна прайсці праз пэўныя тэхналагічныя працэсы. Але який? Ёсць так, як ёсць. Усё ж такі так ці інакш, гэта вялікі шанец. Тут таксама прыклад. Ёсць такі горад у Польшчы, мы пра яго яшчэ ўзгадаем, Сталова Воля, на поўдні Польшчы. У гэтым горадзе знаходзіцца хутар, то бок металургічная вытворчасць. Там, напрыклад, робіцца БМП.
робяцца гаўбіцы краб, вось робіцца амуніцыя і шмат чаго яшчэ. Вось гэта вялікі такі кластер прамысловасці менавіта абароннай. Яны атрымаюць, калі я добра памятаю, 20 мільярдаў. Гэта вялікія грошы. Вось для невялікага насамрэч павятовага горада гэта вялікі шанец на буст у развіцці. Вось гэта і дадатковыя месцы працы. Але і што яшчэ важна, вось дарэчы, крытыка з боку менавіта правакансерватыўнага лагеру ідзе ў тым, што гэта вось супраца з еўрапейскім саюзам, што мы прывязваемся да еўрапейскага саюза. Але прабачце, мы і так да яго прывязаныя. Гэта па-першае. Па-другое, колькі як бы мы не хацелі, Польшча яшчэ не ў стане рабіць усё, што заўгодна. Патрэбныя тэхналогіі. Польшча, канешне, зрабіла вялікі скачок у развіцці. Вось, але ўсё роўна мы яшчэ ў тэхналагічным плане дакладна адстаем ад заходнееўрапейскіх краін. І гэтая праграма, нават калі мы будзем рабіць нешта на падставе заходніх тэхналогій, якія яны нам пазычаць, так, вось на нейкі момант, то так ці інакш мы на гэтым шмат заробім, а гэтыя грошы можна інвеставаць у развіццё тэхналогій таксама. Вось гэта ўсё як па ланцужку, так? Вось эканоміка гэта арганізм, дзе ўсё ўзаемазвязана паміж сабой. Окей, давай вось пяройдзем больш кропкава, не з маіх пытанняў, да крытыкі з боку ПіС і канфедэрацыі. Чаму яны так супраць? Вось так, давай падагульнім. Ну, агулам, вось баба яга супраць. Так вось можна акрэсліць паводзіны перадусім права і справядлівасці. Вось, наратыў там асноўны такі, што гэта ўсё вось тая злая Германія, якая хочуць усімі праўдамі і непраўдамі ізноў зрабіць дрэнна Польшча. Я не да канца згодны з гэтым сцвярджэннем, дакладна. Вось мне гэта ўсё нагадвае ўжо нейкую параною. Вось, дарэчы, так, Ярослав Качынскі, вось ён нядаўна выйшаў са шпіталя, вось, і на прэс-канферэнцыі, якую яму зладзілі, вось ён ізноўку вельмі моцна прыехаўся пры Германіі, што ён дакладна будзе супраць, і што вось што ён яшчэ цікавага сказаў. Права і справядлівасць, пакуль кіравала Польшчай, купляла зброю амаль што толькі у ЗША і у паўднёвай Карэі. Ось. Пры гэтым, напрыклад, паўднёва-карэйскія танкі куплялі пад 6% гадавых. Эканамісты, эксперты падлічылі, што калі мы не скарыстаемся вось гэтай праграмай SAFE, а тую ж самую суму пазычам як самастойная дзяржава на міжнародных эканамічных рынках, то мы заплацім на 30 мільярдаў злотых больш. 30 мільярдаў злотых. Вось, пры гэтым Ярослав Качынскі кажа, што гэта ўсё не важна. Вось, мы заплацім больш, але галоўнае, каб мы не былі залежнымі ад Германіі і Францыі. Вось, так, гэта тыя злыя французы, вось яны ад часоў Наполеона проста спяць і мараць пра тое, каб вось захапіць, не ведаю, вышков. Вось. Вельмі файна выдаткаваць не ўласныя грошы. Вось, так я пракаментую словы Ярослава Качынскага. 30 мільярдаў злотых, за 30 мільярдаў злотых мы можам, напрыклад, пабудаваць у краіне 30 адчмурэнных ультрасучасных шпіталяў, напрыклад. Вось. Так што лепш? Мець гэтыя шпіталі ці не мець гэтыя шпіталі? Канешне, з пазіцыі чалавека, якому 80 гадоў і які гэтыя грошы не выдаткуе сам, канешне, вельмі лёгка так сказаць. Ось, але я з гэтым абсалютна не згодны. Пры гэтым вельмі файна, што мы купляем зброю у нашага галоўнага саюзніка, Злучаных Штатаў Амерыкі. Это, канешне, вельмі крута. Амерыканская зброя, яна дакладна адна з найлепшых. Ось, ці нават найлепшая ў свеце. Ось, але не трэба забывацца таксама, што ў Еўропе, што бы там ні казалі, як бы там не маніпулявалі дадзенымі, у Еўропе абаронная прамысловасць таксама існуе. І ёсць таксама вельмі шмат вельмі файнай зброі, якую Еўропа прадукуе, стварае. Вось, канечне, колькасць яе была вельмі маленькая, ось, і цяпер яна будзе расці, і гэта вельмі файна. Але з амерыканскай зброі ёсць адзін такі хабчык, ось, такая зорачка. Ось. Амерыканскую зброю можна выкарыстоўваць толькі з дазволу Злучаных Штатаў Амерыкі. То бок так, ты можаш набыць за десяткі мільярдаў даляраў флот... Хоць увесь арсенал.
хоць увесь арсенал можна быць дзесяткі ці сотні нават самалётаў F-35, але, напрыклад, прыйдзе да ўлады, напрыклад, нейкі чарговы прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі, які будзе проста максімальна антыеўрапейскі, максімальна нацыяналістычны і будзе што тыдзень лятаць у Маскву, каб Мгм. выпіць канечку з Пуціним. І калі што, проста Амерыка скажа: окей, ваши самалёты з завтрашняга дня не лятаюць. І ўсё, і яны не паляцяць. Вось, таму ўсё ж такі рацыянальны падыход павінен быць такі, што трэба дыверсіфікаваць. Вось. Трэба мець уласную зброю, трэба мець еўрапейскую зброю, і трэба мець амерыканскую, там, карэйскую ці яшчэ нейкую там. Вось такі падыход, ён найбольш рацыянальны, на мой погляд. Слухай, базовая згодна. Ну, і мне падаецца, што ставіць на прамысловасць у Еўропе для еўрапейскай краіны гэта суперлагічна і бяспечна, бо гэта і спрашчэнне лагістыкі, паставак і ўсяго астатняга. Ну, а калі мы кажам менавіта пра польскую прамысловасць, то гэта таксама і вялікія грошы, працоўныя месцы і гэтак далей. Слухай, апошні момант з крытыкай, пяройдзем далей, бо тут ёсць цікавы трэк пра Карля Наўроцкага, які праз гэтую праграму апынуўся ў складанай сітуацыі. Карацей, што кажа Слаўмір Мэнсон? І быццам бы даволі слушна, што прэм'ер Дональд Туск перад наступнымі выбарамі можа сказаць: хола-хола, калі не будзе кааліцыі ва ўрадзе ў наступным, калі пераможа ПіС і канфедэрацыя, ніякіх 44 мільярдаў па праграме «Сейф» не будзе. Еўропа дасі іх толькі мне, бо я там супер з усімі знаёмы, еўрапазітывіст, а не еўраскептык, і ўсё такое. Ці можа сапраўды Туск і платформа ўвогуле выкарыстаць гэта ў сваіх унутраных палітычных мэтах? Канешне, можа. І дакладна выкарыстае. Слухайце, а хто бы не выкарыстаў? Ось, я вам нагадаю, проста, банальны прыклад. Калі «Права і справядлівасць», напрыклад, падчас пандэміі, крыху пасля пандэміі, яны рабілі такую рэч, што яны, напрыклад, абніжалі падатак ВАТ на прадукты харчавання. Што яны зрабілі? Яны выдалі распараджэнне ўраду, каб кожная крама павесіла вялікія аб'явы, што прадукты таннейшыя дзякуючы ўрадавай праграме. Ці гэта не выкарыстанне таго, што ты робіш у палітычнай барацьбе? Гэта нармальна. Окей. Палітыка яна такая. Я тады Усе проста па-іншаму сродкі- запытаю. Добра, Мгм. добра. Прабач, просто, ну, я разумею, што ты хочаш сказаць, што ну, палітыкі выкарыстоўваюць свае крокі, гэта зразумела і нармальна. Гэта Тады зразумела. крыху па-іншаму. Ці не стварае гэта небяспеку таго, што Польшча пачне нешта будаваць, замаўляць, і ў пэўны момант акажацца, што прэм'ерам будзе, не ведаю, Przemysław Czarnek, віцэ-прэм'ерам будзе Слаўмір Мэнцаў, Krzysztof Восак, і Еўракамісія скажа: ніякіх грашэй. І трэба будзе дзесьці знайсці 44 мільярды еўра. Ну, скажем так, канешне, пэўнае такое рызыка застаецца. Ось. Але, ну, па-першае, Еўрапейскі Саюз не асабліва, скажем так, не асабліва карыстаецца гэтым сродкам, калі няма падстаў. Ось. Канешне, часам яны таксама перагібаюць у нейкіх там рэчах, гэта, ну, таксама праўда. Ось. Трэба гэта дакладна падкрэсліць. Ось. Але, слухайце, калі не будзе, напрыклад, далейшага разбурэння судовай сістэмы, калі не будзе, напрыклад, спробаў манапалізацыі рынку СМІ, ось, што «Права і справядлівасць» рабіла, мы неаднакратна пра гэта распавядалі у нашым падкасці, нават прыватных СМІ, ось, то, на маю думку, баяцца, ну, няма чаго. Ось, і гэта таксама факт. Увесь час правыя палітыкі кажуць, што ёсць нейкі дыктат таго ж самага Берліна там, ось, у Еўрапейскім Саюзе. Канешне, Еўрапейскі Саюз ствараўся у шмат чым пад Нямецчыну. Нямецчына галоўны донар, увогуле, галоўны спонсор нават вось Еўрапейскага Саюза дакладна. Ось, Еўрапейскі Саюз быў збудаваны вакол магутнасці Германії, якая, дзякуючы праграме плану Маршала, пасля Другой сусветнай вайны вельмі хутка адбудавалася і сталася звышдзяржавай такой, вось, рэгіянальнай, прынамсі. Але адначасова з гэтым, вось, нядаўнішняя справа з Меркасур. Так было гучна пра Меркасур, што гэта вось такі дыктат Берліна, ну і што? Дамова заблакаваная. Вось, яе скіравалі галасамі еўрадэпутатаў у Еўрапейскі суд.
які ЦУЭ, так званы, які будзе гэту умову разглядаць. Таму, скажем так, я б таксама не перабольшваў, бо гэта дакладна ўжо перарастае ў нейкую параною. Вучыце польскую мову ў школе польскім і так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі пансерык смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Окей, давай пераходзіць да Караля Наўроцкага, бо ён складана сітуацыя. Яму трэба быццам бы завітоваць уставу праз праграму Сейф, бо таго хоча Качынскі і ўся партыя, і ўвогуле весь правы бок. Але пры гэтым гэта быццам бы небяспечна для самого Караля Наўроцкага. Распавядзі пра гэта, калі ласка. Так, Кароль Наўроцкі дакладна знайшоўся ў тым пункце, дзе і так не вельмі добра для яго, і так таксама не вельмі добра для яго. Што б ён не зрабіў. Усе ў дадзены момант, калі мы записываем падпісы, проста мы яшчэ не ведаем, ці прыняў Кароль Наўроцкі нейкае рашэнне, ці яшчэ не прыняў. Нават няма інсайтаў. Я сур'ёзна, я прашарсціў проста ўсё. Няма ніводнага інсайту, якому можна неяк там давяраць. Ну, яны такія недакладныя. Ці ён завітуе, ці не завітуе. Тым больш, што мы ўсе ведаем, што у нас прэзідэнт, які вельмі любіць вета. На дадзены момант, проста на момант запісу нашага падкасту сённяшняга 26 ветаў ужо ў дадзены момант ёсць. Я абяцаў, што будзе 50, і будзе 50, і здаецца, што ў гэтым годзе. Карацей, што можа зрабіць Кароль Наўроцкі? Калі ён наложыць вета на гэты законапраект, то па шчырасці я лічу, што гэта будзе дзеянне антыдзяржаўнае ў пэўным сэнсе. Бо ўсё ж такі гэта вялікі шанец для нашай краіны, пра што я ўжо казаў, так, пра вялікія грошы, гэта можа даць вялікі буст у развіцці той галіне вытворчасці, якую нам дакладна трэба развіваць. Тое, што гэта будзе рабіцца ў супрацы з Германіяй, з Францыяй, ці нават з Украінай, дарэчы, з Украінай нават павінна рабіцца, бо яна мае найбольш баяздольную на дадзены момант армію ва ўсёй Еўропе. Яна мае найлепшы досвед, і гэты досвед трэба выкарыстоўваць. Таму, скажем так, я лічу, што прэзідэнту належыць ўсё ж такі гэта падпісаць. Іншае пытанне, ці ён гэта, напрыклад, падпіша і адначасова з гэтым скіруе уставу ў Канстытуцыйны трыбунал, які кантралюецца суддзямі справы і справядлівасці. І там ужо, скажем так, трыбунал можа абвесціць, што гэты закон не згодны з польскай канстытуцыяй. Але эксперты, канстытуцыяналісты кажуць, што ўрад можа карыстацца гэтай праграмай нават без гэтага закона. Што можа зрабіць гэта так званымі распараджэннямі, то бок executive orders, так, каб абысці легіслацыйную сцежку, абысці проста Сейм. Ці гэта магчыма? Эксперты кажуць, што так. Я тут не юрыст, і я тут палагаюся на меркаванні экспертаў, якія гэта кажуць. Але, на маю думку, канешне, я вельмі не хачу, каб і далей яшчэ больш у маёй краіне выкарыстоўваліся механізмы абыходаў розных іншых законаў. Лепш за ўсё, каб гэта было зроблена згодна з літарай закону. Ёсць закон, дзейнічаем па гэтым законе. Але пры гэтым, што будзе, калі Кароль Наўроцкі ўсё ж такі не накладзе вета, а падпіша гэты закон, на твою думку? Яго адносіны спісы з Качынскім. Калі накладзе вета, то гэта будзе афронт у бок Качынскага, і, дарэчы, гэта таксама можа быць і шанец для Кароля Наўроцкага. Памятаеш, некалькі месяцаў таму мы рабілі выпуск, дзе абмяркоўвалі, хто з правых палітыкаў можа стацца новым гэтым лідарам. Я зрабіў тады адназначную стаўку на Кароля Наўроцкага. Што гэта новая зорка, і гэта чалавек, які вырастае на новага і вельмі моцнага лідара на правым баку палітычнай сцэны Польшчы. Так вось, такі крок можа быць нават яму на карысць. Увогуле, цікавостка. Апошнім часам вярнулася такая тэма, якую абвесціў гадоў прыкладна 7 таму прэзідэнт Анджэй Дуда. Ён абвесціў, што ён хоча стаць патронам коаліцыі польскіх справ. Гэта была такая ідэя такіх, скажем так,
філосафаў інтэлектуалістаў правых, што вось можна нават і ПСЛ сюды загарнуць і вось стварыць нейкі такі цэнтраправіцовы, так, то бок не ультраправы, а правацэнтрысцкі менавіта вось такі ўрад кааліцыйны, які б вось аб'яднаў усю Польшчу і займаўся бы менавіта польскімі справамі з Мгм. лозунгам Польшча перадусім, так, вось скажем так. Дык вось, калі Караль Навроцкі паставіцца ў позу ось і адмовіць адназначнай падтрымкі параноідальных візій Ярослава Качынскага, бо прабачце, але гэта ўжо сапраўды закранае ўжо такую сферу параноі, на мой погляд, то гэта можа быць для яго шанец, каб стацца вось менавіта такім лідарам. Пры гэтым, канечне ж, ўсё залежыць ад таго, як он гэта прадставіць, як он гэта патлумачыць. Дарэчы, ёсць інсайты, што шматлікія пункты ў гэтым законе абмяркоўваліся з канцылярыяй прэзідэнта, Мгм. што людзі з міністэрства абароны рэгулярна сустракаліся з прадстаўнікамі канцылярыі прэзідэнта Навроцкага. А гэта можа даваць пэўны сігнал, што некаторыя, прынамсі, меркаванні і пажаданні спадара прэзідэнта ў гэтым законе улічаныя. Слухай, ну цікава, цікава. Дарэчы, мы яшчэ распавядзем у пытанні мігрантаў, калі адбываецца супраца ўрада і палаца прэзідэнцкага перад выхадам закон. Але пакрысе. Давай, можа, падводзіць ужо вынікі і, ну бок агулам пра сейф, і можа, ці ёсць нейкія прыклады ўвогуле яшчэ супрацы вось еўрапейцаў у сферы абароны, бо з аднаго боку быццам бы і мы ведаем шмат пра ЕС, з іншага боку у сферы абароны не ведаем, бо гэта ўсё ж такі эканамічны саюз перадусім. Якая тут супраца? Ну, агулам так, Еўрапейскі Саюз заўсёды быў перадусім эканамічна-палітычным блокам. Ось, калі гаворка ішла пра абаронку, то гэта быў такі карлік. Ось, карлік не здольны да самастойнай экзістэнцыі. Ось, які заўсёды карыстаўся абаронным парасонам з гэтым страхавым полісам ад Злучаных Штатаў Амерыкі. Сітуацыя змянілася. Еўропа крыху прачнулася. І праграма SAFE — гэта адзін з найлепшых прыкладаў, як яна пачынаецца. Канечне, гэта праграма, гэта і надалей недастаткова. Бо калі добра памятаю, там менш за 200 мільярдаў еўра агульная сума. Нават, здаецца, нават яшчэ менш. Вось, прабачце, тут магу, на жаль, не памятаць. Гэта і так недастаткова. Павінна быць нашмат больш, але гэта ўжо вельмі сур'ёзны і вельмі добры крок наперад. Вось, калі гаворка пра агулам вось супрацу ў абароннай галіне, некалькі месяцаў таму, я памятаю, мы разважалі ў нашым падкасце пра тое, што не трэба б зрабіць у Еўропе таксама і атамны парасон. Бо, напрыклад, Эммануэль Макрон больш за год таму абмовіўся аб тым, што ён прапануе распачаць дыскусію пра тое, каб стварыць вось гэты такі шчыт над Еўропай на базе ядзерных арсеналаў Францыі і Великабрытаніі, бо гэта адзіныя дзве краіны, якія маюць у Еўропе ўласную зброю. Акрамя ж таго, ёсць яшчэ амерыканская праграма Nuclear Sharing. Это калі амерыканцы размяшчаюць свае атамныя боегалоўкі у некаторых краінах саюзніках. І гэта таксама для гэтых краін дае гарантыю аб ненападзенні, скажам так. Што вось калі, напрыклад, нейкая вельмі злая краіна, а мы ведаем усе, як яна называецца, сунецца, то атрымае ответочку так званую. Вось, бо яны любяць такія словы сленгавыя родам з турмаў, уже такое. Будзе ответочка. Мала не покажется. Так? Дык вось. Ёсць дзве краіны ў Еўропе, якія гэтай праграмай карыстаюцца. Гэта Нямецчына і гэта Італія. Там ёсць ядзерныя боегалоўкі амерыканцаў. Вось таму. І я памятаю, што ў нашым тым выпуску мы казалі, што вельмі крута, каб была створаная вось гэта еўрапейская сістэма і каб Польшча сталася часткай гэтай еўрапейскай сістэмы. Гэта, на мой погляд, вельмі важна, бо гэта дае амаль што адназначную гарантыю таго, што хутчэй за ўсё злая краіна, суседка, не захоча на нас нападаць. Дарэчы, апошнім часам, даслоўна пару дзён перад тым, як мы записываем гэты падкаст, Караль Навроцкі абмовіўся аб тым, што трэба распачаць сваю ўласную ядзерную праграму. Я лічу, што ўсё ж такі перадусім стаўку варта зрабіць на агульнаеўрапейскую праграму. Ось, бо гэта, па-першае, гэта значна танней. Ось, гэта па-першае. Па-другое,
Польшча з'яўляецца часткай дамовы сусветнай аб нераспаўсюджванні ядзернай зброі. То бок мы павінны былі б выйсці з гэтай дамовы, і гэта ставіла б нас у, скажем так, уязвімую сітуацыю, уязвімую пазіцыю. Бо нават з некаторымі краінамі нашымі саюзнікамі гэта магло прывесці да пагаршэння стасункаў, напрыклад, з тымі ж амерыканцамі. Бо я думаю, што мала хто на свеце хоча, каб колькасць краін, якія валодаюць уласнай ядзернай зброёй, павялічвалася. Бо калі кожны будзе мець ядзерную зброю на свеце, то гэта, скажем так, значна аслабіць гэты фактар, калі ядзерная зброя з'яўляецца такім пудзілам. Што сунешся, атрымаеш па мордзе. Окей, добра. Тады што, следзім за гэтым пытаннем, і зноў Караля Народскага паставілі ў складаную сітуацыю. Будзем чакаць, Але- што ж ён абярэ. Такое жыццё прэзідэнтаў. Прэзідэнтам быць нелёгка. Таму, скажем так, ну што ж, трэба жыць з тым, што маеш. Захацеў стаць прэзідэнтам, калі ласачка, будзь прэзідэнтам і нясі адказнасць за ўсе свае дзеянні і ўсе свае словы. Мы будзем за гэтым, канечне, назіраць, і па магчымасці, у разе патрэбы, мы, канечне, будзем да гэтай тэмы вяртацца ў нашым падкасці. Як і за словамі іншых палітыкаў. Добра, пераходзім да пытанняў больш прыземлённых, я б сказаў, да пытанняў мігрантаў. Тут было некалькі абноваў, праектаў законаў, ці апдэйтаў па праектаў мінулых законаў. Давай ўсё гэта абмяркуем. Першае пытанне, што прапануюцца змены ў закон пра карту паляка. Распавядзі, калі ласка. Так, сябры, мы з вами не сакрэт ні для каго жывем у тыя часы, у тым моманце, калі падыход польскай дзяржавы да справы мігрантаў, канечне ж, мяняецца. Мы назіраем апошні год-два, вельмі шмат розных сігналаў, многія змены ўжо насталі. Так? Дык вось, чарговай ідэяй, якая ў дадзены момант абмяркоўваецца, гэта ўжо рыхтуючыся законапраект, які ўвядзе змены ў карту паляка. Перадусім, у спосаб атрымання гэтай карты. Надалей, як я разумею, канечне ж, людзі з польскім паходжаннем і надалей змогуць, канечне ж, атрымаць гэтую карту. Адзінае, што будзе ўведзеная аплата. Пакуль яшчэ невядома якая, але трэба ўжо будзе заплаціць за атрыманне гэтага дакумента. Чарговая змена, якая таксама ўводзіцца, гэта тое, што будзе скасаваны адзін з повадаў, па якім можна гэтую карту атрымаць. Бо раней, акрамя польскага паходжання, можна было яшчэ, напрыклад, быць валантэрам нейкай польскай арганізацыі. Паланійны, так званы, арганізацыя, якая аб'ядноўвае польскую меншасць. То бок ты мог не мець даказаных продкаў палякаў, але шмат гадоў, напрыклад, дзейнічаць у такой арганізацыі, гэта арганізацыя пастаўляла сваю рэкамендацыю, і па гэтай рэкамендацыі ты мог атрымаць польскае грамадзянства за так званыя заслугі перад польскім народам, у тым сэнсе, што ты распаўсюджваеш польскасць. Гэта плануецца адмяніць. Карацей, яшчэ таксама там хочуць зменіць нейкія рэчы ў льготах, якія належаць тым асобам, якія маюць карту паляка, але пра гэта ўвогуле пакуль няма ніякай інфармацыі, няма нейкіх падабязанасцяў, што там хочуць зменіць. Карацей, пэўныя змены будуць дакладна. Тыя людзі, якія маюць польскае паходжанне, ім хвалявацца, на мой погляд, ўсё ж такі не трэба. А гэта абсалютнейшая большасць тых людзей, якія атрымоўвалі карты паляка. Гэтыя змены, хутчэй, на мой погляд, касметычныя, акрамя таго, што трэба будзе заплаціць. Я не ведаю, якая там велічыня аплаты, але я думаю, што гэта будзе не 50 злотых. Таму для шмат каго гэта можа быць адчувальная сума. Агулам, тое, што трэба заплаціць, акей, хай так будзе. Адзінае, што мая такая, думаю, такі пстрычак у нос, то, калі ласка, накіроўвайце гэтыя грошы ў такім выпадку на працу тых розных інстытутаў, якія займаюцца міграцыяй, тых жа ужандаў. За гэтыя грошы прыміце да працы некалькі чалавек дадатковых інспектараў, якія будуць разглядаць унёскі. Гэта дапаможа нам усім, насамрэч. Я хацеў дамеркаваць пра грошы. Цікава, што ўвогуле пачалі браць аплаты за падачу на грамадзянства. Зараз Прыйдзе- хочуць
На прэзідэнта На менавіта. прэзідэнта, так. Зараз вось хочуць браць за заяву на карту паляка внёсак. Ну, цікава. Цікава, наколькі гэта сапраўды вялікі аб'ём грашэй, і Ну, цікава сапраўды, на што яны пойдуць. Бо, як ты кажаш, было б класна, калі б яны шлі наўпрост ва ўжонда справ цудаземцаў, напрыклад, каб павялічвалася гэтая колькасць гэтых ужэндаў і колькасць працоўнікаў, каб ім там лепш працавалася, і справа разглядаецца хутчэй. Але пра аб'ём грошай можам проста уявіць сабе прыкладна, напрыклад, што на грамадзянства, ну, хай будзе, на грамадзянства да ваеводы падалі заяўку, напрыклад, 30 тысяч чалавек. Мгм. Ну, для прыкладу, ось. Там, хутчэй за ўсё, крыху іншая будуць лічбы, але прыкладна. Суму, якую трэба заплаціць за разгляданне заяўкі на грамадзянства, павялічылі з 300 злотых да 1000. Гэта 700 злотых. 30 тысяч чалавек па 700 злотых. Ось. Гэта 21 мільён злотых дадатковых грошай. Ось. Чакай. 30 тысяч. ну, да, Так, быццам бы. 21 мільён злотых. Я добра палічыў. Гэта сума ўжо, ну, прабачце, але адчувальная, дакладна. Ось. Таму вось вяртаюся да таго, што ты сказаў. Так, калі гэтыя грошы будуць ісці не проста на тое, каб заткнуць нейкую дзіру ў бюджэце, а будуць ісці вось мэтанакіравана на тое, каб палепшыць працу тых жа узвандаў, то мы ўсе гэтым скарыстаемся. Вось, і гэта будзе добра для ўсіх. Ну і агулам я так разумею, што там няма пакуль што падрабязнасцей асаблівых, што будуць скасаваныя крыху вось гэтыя ільготы, якія атрымліваюць людзі па карце паляка. Гэта таксама нейкая эканомія, пэўна, я так разумею. Ну, залежыць, якія льготы. Вось Ну, пакуль няма ўвогуле ніякай інфармацыі. Сапраўды, мгм. я спрабаваў праверыць, але на дадзены момант яе яшчэ няма. Вось, якія гэта будуць карэкты, скажам так, у гэтых льготах, ну, паглядзім. Мгм. Час пакажа. Окей, добра. А далей важная навіна, якая, мне падаецца, была паўсюль, гэта тое, што Караль Наўроцкі ўрэшце рэшт дапісаў закон аб дапамозе мігрантам з Украіны, які ён спачатку заветоўваў. Там было шмат абмеркаванняў, што ўкраінцы не павінны быць лепшымі, каб стаўленне да іх не было лепшым, чым да саміх палякаў. Говнабужа, як ты кажаш, была. Распавядзі, што ўсё ж такі прынялі і што змянілася. Ну, насамрэч, гэта вось другі ў нашым сённяшнім выпуску прыклад супрацы малога і вялікага палацаў. Бо закон, які падпісаў прэзідэнт Караль Наўроцкі, ён выпрацоўваўся ў супрацы паміж канцелярыяй прэзаса Рады міністраў і канцелярыяй прэзідэнта Жэчпаспалітай Польскай. Вось, то бок гэта чарговы прыклад таго, што гэтыя два цэнтры ўлады могуць працаваць паміж сабой, калі трэба. У выніку, так, падпісалі законапраект, які фактычна скончвае ось тую дапамогу грамадзянам Украіны ў тым аб'ёме, які быў пачынаючы з 24 лютага 22 года. Ось. Перадусім, пра што гаворка, што бежанцаў з Украіны, якія жывуць у Польшы, пераводзяць на рэйкі агульнага падыходу да іншаземцаў, якія ў Польшчы жывуць. Ось, то бок ім таксама трэба будзе праходзіць праз розныя сцежкі легалізацыі, напрыклад. Вось, на дадзены момант той статус абароны, які ў іх ёсць, ён працягнуты, наколькі разумею, да 4 сакавіка 27 года. Вось, і гэта будзе той буферны перыяд, цягам якога гэтыя грамадзяне змогуць заняцца сваімі легалізацыйнымі справамі. Што мяне пужае? Вось мы даслоўна хвіліну таму казалі, што як файна было б, калі б грошы з гэтых розных унёскаў, якія паўгодзілі гэтай рознай аплаты, ішлі на паляпшэнне абслугоўвання ва ўжандах. А цяпер уявіце сабе, калі ў гэтыя ўжанды рынуць яшчэ і дзесяткі тысяч грамадзян Украіны. А можа, і сотні ці- тысяч. А можа і сотні тысяч, а можа і мільён. Вось, я проста баюся таго калапсу, які можа настаць, ось, калі гэта здарыцца. Я вельмі спадзяюся і вельмі хачу верыць, што ўсё ж такі нехта з канцелярыі прэзідэнта Рады міністраў паглядзіць наш падкаст, і фактычна гэтыя грошы інвестуюцца, каб падрыхтавацца да наплыву новых жадаючых. Вось, ну, але паглядзім, як яно будзе насамрэч, тут спрагназаваць нешта вельмі цяжка.
Я так разумею А яшчэ, што закон скасоўвае пэўную колькасць льготаў для грамадзян так, Украіны. гэты закон скасоўвае пэўныя льготы. Мы, конечно, не будзем абмяркоўваць іх усе, бо скажем так, па-першае, гэта ўсё ж такі не тычыцца беларусаў у абсалютнай большасці, так, і няма ніякага часу, ні магчымасці гэта рабіць, і няма сэнсу насамрэч. Так вось, але ёсць пэўныя пункты, якія моцна крытыкаваліся. Ось, напрыклад, абсалютнае скасаванне доступу да медыцынскіх паслуг. Я разумею, што гэтая тэма вельмі моцна палітызаваная. Ось, яна вельмі моцна выкарыстоўвалася ў кампаніі, напрыклад, у кампаніі прэзідэнцкай. Мгм. Ось, увесь час казалася пра розныя прывілегіі. Так. Але вось не ўлічваецца той факт, напрыклад, што сярод бежанцаў з Украіны ёсць гэта не вельмі шмат, але ёсць пэўныя групы, якія вельмі уязвімыя. Ось, гэта, напрыклад, людзі з абмежаванымі здольнасцямі, ну, інваліды, так, ось, напрыклад, якім гэтая дапамога патрэбная. Яны не могуць працаваць. Ось. Правілы, якія ўводзіць гэты закон, яны такія вельмі жорсткія. Не працуеш, не маеш ніякага Мгм. абслугоўвання, акрамя экстранных выпадкаў. Вось. І, скажем так, агульны падыход. Я разумею, што калі ты працаздольны, калі у цябе ёсць рукі, ногі, калі ласка, працуй і карыстайся сацыяльнай сістэмай Польшчы на тых жа самых падставах, як Мгм. і мы карыстаемся ўсе, як палякі, як іншыя мігранты таксама. Але вось ёсць пэўныя такія групы, якія ўсё ж такі трэба неяк асабліва, ну, Падтрымаць проста. асобна падтрымаць. І гэта сапраўды не такая ўсё вялікая колькасць людзей. Ось, нібыта ў законе напісана, што ўсё ж такі гэтай праграмы ўсё ж такі змогуць карыстацца, напрыклад, ахвяры гвалтаў, ахвяры там яшчэ нейкіх там катаванняў, напрыклад, і так далей. Але не прапісана ўвогуле, як гэта даказаць. Як чалавек зможа гэта ўсё паказаць, даказаць польскай дзяржаве. Ось, крысе, там ёсць вельмі шмат розных хібаў. На гэта, дарэчы, звярталі ўвагу шматлікія арганізацыі польскія, недзяржаўныя арганізацыі, Мгм. якія дабіліся таго, каб іх запрасілі на кансультацыі. Але, як кажуць самі прадстаўнікі гэтых розных арганізацый, у іх было такое адчуванне, што ніхто іх асоба не слухае, Мгм. нават падчас гэтых кансультацый. То бок, падсумоўваючы, што здарылася? Фактычна, гэта ўжо проста канчатковы адыход. Ну, дарэчы, Караль Навроцкі, як мы памятаем, казаў, што ўсё, ён не будзе падтрымліваць больш. Яму гэта вельмі не падабаецца. Ось, здарылася то, аб чым проста казалі вельмі даўно. Грамадзяне Украіны ў Польшчы ось, у абсалютнейшай сваёй большасці будуць трактавацца як і іншыя іншаземцы. Ось, то бок, гэтыя пытанні будуць уніфікаваныя з падыходам да іншых Мгм. мігрантаў. Скасуюцца некаторыя льготы, што, напэўна, па некаторай колькасці людзей можа ўдарыць. Ось, асабліва па людзях, якія знаходзяцца вось у гэтых уязвімых групах, якія не могуць працаваць, напрыклад, так, не здольныя да працы. Ось, адначасова з гэтым, напрыклад, паходзяць з рэгіёнаў Украіны, дзе проста не могуць вярнуцца, бо там ідуць баявыя дзеяння. Ну, на жаль, што мы можам тут зрабіць? Ну, мы нічога з гэтым зрабіць ужо не зможам. Насамрэч, гэта тое, што ўжо сталася, і адкату, здаецца, назад не будзе адакватна. Мне падаецца, што ў гэтым ёсць пэўны кансэнсус і ўрада, і прэзідэнта. Як я казаў шматкроць і ў рамках прэзідэнцкай кампаніі, вось гэты наратыў антыукраінскі, ён праходзіць вось такой чырвонай ніткай праз усе электараты. Ось, он крыху паніжаецца, калі ідзем справа далева, але ён праходзіць дакладна. Ось, і большасць, згодна з запытаннямі, большасць палякаў хочуць абмежавання падтрымкі украінцаў як народу, але не Украіны як дзяржавы. Мгм. Ну, ладно, асобная тэма, чаму так Гэта здарылася, ці асобная гэта тэма. прапаганда, ці не прапаганда. Добра, абмеркавалі закон, спадзяемся, што ўсё ж такі будуць нейкія выключэнні, людзі, якія сапраўды не могуць скарыстацца, не могуць працаваць, не могуць нармальна, не ведаю, зарабляць, бо ім трэба гадаваць дзяцей, ці нешта яшчэ, ўсё ж такі атрымаюць дапамогу патрэбную. Да наступнай тэмы. У мігранцкіх чаціках, у абмеркаваннях беларусаў, беларусак, вось я нават учора сустракаўся з сябрамі, і нават там гэтая тэма парушылася, кажуць, Караль Навроцкі увогуле не дае нікому грамадзянства,
Што рабіць? Дакладна. Нядаўна з'явілася першая статыстыка па колькасці выдадзеных прэзідэнтам Польшчы паспартоў іншаземцам. І лічба, скажем так, выклікала шок ось у асяроддзі мігрантаў, якія жывуць у Польшчы. 25. Столькі грамадзянстваў выдаў прэзідэнт Карэль Навроцкі. І гэта сапраўды няшмат. Пры гэтым усе гэтыя 25 выдадзеныя ў 2026 годзе. А цягам другой паловы 25 года, ось, то бок пасля 6 жніўня, калі Карэль Навроцкі стаўся ўжо афіцыйна прэзідэнтам, 0. Ось, то бок ніводны чалавек не атрымаў з рук Карэля Навроцкага грамадзянства. Пры гэтым гэта выразная змена падыходу. Бо калі мы паглядзім на тое, што рабіў прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда, вось, то там лічба зусім іншая. Цягам першай паловы 25 года, вось, да 6 жніўня, да 12 гадзіны дня, калі Анджэй Дуда перастаў быць прэзідэнтам, ён выдаў 999 грамадзянств. Пры гэтым, калі мы паглядзім на тое, што было раней, то, напрыклад, цягам двух кадэнцый Анджэя Дуды больш за 22 тысячы новых грамадзян з'явілася дзякуючы прэзідэнту Анджэю Дудзе. Пры гэтым, што цікава, адмоваў было менш, чым пазітыўных разгляданняў. Пазітыўных 22 тысячы, адмоваў 16 тысяч. Выразная розніца. Ось, то бок прэзідэнт Анджэй Дуда, нягледзячы на тое, што ён таксама кансерватар, ніколі ніхто не назваў яго нейкім рыбаком, які раздае грамадзянства як цукеркі. Ось, але ягоны падыход быў проста неверагодна нашмат больш лагодны, аніжэлі падыход Карэля Навроцкага. Што проста ў чарговую раз падкрэслівае, што у дадзены момант у Польшчы прэзідэнт нацыяналіст. Вось, гэта праўда. Ён прэзідэнт з нацыяналістычнымі поглядамі і нацыяналістычным падыходам вось да такіх спраў. Я думаю, што з часам магчыма, калі больш, скажем так, выпрацуюцца нейкія новыя засады, прынцыпы вось выдавання гэтых надавання грамадзянства, то магчыма гэта колькасць ўсё ж таки павялічыцца. Ну, але пакуль што гэта фактычна азначае закрытыя дзверы. Ось, закрытыя дзверы, але пры гэтым варта памятаць, што ў дадзены момант уведзена яшчэ і вялікая аплата. Яшчэ да нядаўнішняга моманту падача прэзідэнту на грамадзянства была бясплатная. У дадзены момант гэта 1600 злотых, калі я не памыляюся. То бок гэта такая, сур'ёзная сума. Ось. Таму, Слухай, скажем так, пытанне тут. А ці не можа быць так, што вось Карэль Навроцкі проста, ведаеш, першы перыяд разглядаўся ў палацу, пачаў нейкія іншыя пытанні, і яму было не да справаў выдачы грамадзянства проста? Не зусім. Анджэй Дуда, в прынцыпе, адразу пачаў. Таксама, там, канечне ж, не было так, што ён вось о 12 гадзіне заступіў на пасаду, і о 12:05 ён ужо пабег падпісваць хусенька, вось, каму праздаваць як цукерачкі, як чупа-чупсы грамадзянства. Не, канечне ж, яна так не працавала. Ось, але ўсё ж таки у Карэля Навроцкага гэты гап быў, сапраўды вялікі. Прабач, паўгода. Ось, амаль што. Амаль што паўгода прэзідэнт не падпісаў ніводнага грамадзянства. І нават калі ўжо год распачаўся іншы, то вось цягам 1,5 месяцаў толькі 25. Гэта сапраўды вельмі няшмат. Калі, скажем так, зрабіць праекцыю на ўвесь год, то пры сённяшнім тэмпе гэта будзе толькі 200. 200 чалавек на год. Вось, гэта ў некалькі разоў, як мінімум у 8 разоў менш, аніжэлі тэмп прэзідэнта Анджэя Дуды. Гэта проста выразная змена падыходу, і тут няма ніякіх іншых апраўданняў. Добра, але ўсё ж таки памятаем, што ёсць агульныя засады праз ваеводу атрымаць грамадзянства, што праз прэзідэнта гэта ўсё ж таки адзін са шляхоў, і хутчэй такі, ведаеш, больш латарэйны, я б яго назваў. Гэта латарэя, так, вось у чарговы раз падкрэслю, што калі вы падаеце, сябры, на грамадзянства праз прэзідэнта, то там няма ніякіх засад, прынцыпаў. Вось, гэта як баі без правілаў. Ось. То бок там дазволена абсолютна ўсё, няма ніякіх абсолютна крытэрыяў, якія абмяжоўвалі б дзеянні прэзідэнта. Гэта абсалютна ягоная уласная так званая відзімішча. Вось. Хоча дасць, не хоча не дасць. І ты не зможаш нічога зарабіць з ягоным рашэннем. Яго абскардзіць нельга. Бо вышэй за прэзідэнта ў Польшчы толькі Бог. Окей.
Давай вяртацца да земных пытанняў. Ам, Усё ж такі вось трвае гэтае чаканне ўрадавага праекту пра грамадзянства, бо мінулым годам было шмат абмеркаванняў, былі прыклады пытанняў, нават былі размовы пра тое, што падвысіць узровень патрабавання да валодання польскай мовы да ўзроўню B2. Гэта, дарэчы, адна з прычынаў, па шчырасці, чаму я іду менавіта ў B2 здаваць экзамен, бо я лічу, што ўсё ж такі гэта прымуць. Апдэйтаў дагэтуль няма. То бок мы шмат разоў ужо казалі, што павінна было быць нешта яшчэ ў кастрычніку, ужо канец лютага, нічога няма, але з'явіліся інсайты пэўныя. Распавядзі пра гэта. Так, сябры, як вы ведаеце, трываюць працы над урадавым праектам закона аб зменах у правілах узнання за абывателя, так, то бок прызнання грамадзянінам іншаземцаў. Нам абяцалі яшчэ ў мінулым годзе, вось калі як гром сярод яснага неба вось была гэтая інфармацыя пра тое, што ўрад рыхтуе свой законапраект, што да кастрычніка будуць ужо нейкія праекты. Дагэтуль нічога няма, вось, і ўсё гэта цягнулася, не было ніякіх апдэйтаў. І я ўвесь час думаю, божачкі, чаму ж так? Чаму так? Ну, ужо паўгода амаль што. І вось, журналісты выдання «Жэчпасполіта» раскапалі. Ось, дзе сабака парыўся, скажем так. Ось, даведаліся са сваіх крыніц у канцылярыі прэзідэнта Рады міністраў і канцылярыі прэзідэнта Польшчы. У чым справа? Справа ў тым, што законапраект рыхтуецца ў супрацы паміж гэтымі двумя цэнтрамі ўлады. Вось гэта ўжо трэці у нашым сённяшнім выпуску прыклад супрацы паміж прэзідэнтам і прэм'ер-міністрам. І менавіта таму ўсё гэта так доўга цягнецца, і згодна з тым, што кажуць крыніцы выданню «Жэчпасполіта», хармонограм, так? Расклад такі, што яны плануюць скончыць гэты законапраект да канца года. Што гэта можа азначаць для нас? Ну, па-першае, відавочна, ураду не хочацца гуляцца ў кошку і мышку, скажем так, ось, і прымаць нейкія законапраекты, якія прэзідэнт завітуе. Вось, вырашылі пайсці вось той сцежкай, каб знайсці нейкі кансэнсус. Кансэнсус паміж патрабаваннямі прэзідэнта і патрабаваннямі ўраду. Што гэта можа азначаць у практыцы? Бо што гэта будзе азначаць, мы дагэтуль яшчэ не ведаем, бо мы не маем інфармацыі наконт таго, што дакладна прымуць. Але я проста нагадаю ўсім нашым гледачам, што прэзідэнт Польшчы Карэл Наўроцкі складаў свой законапраект у Сейм, які падоўжваў тэрмін разглядання грамадзянства па адным толькі пункце, так, ось, стандартны шлях, так званы, з 3 до 10 гадоў, які разам з чаканнем на карту рэзідэнта ці карту сталага побыту даваў агулам больш за 15 гадоў. Вось, гэты законапраект не быў прынят. Урад жа ў сваю чаргу хоча прапісаць, каб было цвёрда прапісана ў законе, што не менш за 8 гадоў агулам. Вось. У якім накірунку гэта пойдзе? Ну, можна, скажем так, толькі спрабаваць пагадаць. Ось, так, што магчыма зробіць нейкі кансэнсус і магчыма, скажем так, зробіць 10 гадоў агулам, ось, ад прыезду ў Польшчу да атрымання грамадзянства. Што ўсё ж такі гэты тэрмін ўсё ж такі крыху падоўжыцца, але не так выразна, як гэта планавалася ў іншых законапраектах, якія там часам нават да 20 гадоў падоўжвалі гэты тэрмін. Гэтага вот прыкладна можна спадзявацца, але што там будзе, пакуль яшчэ невядома, мы будзем дакладна за гэтым сачыць. Што хачу дадаць? Вельмі важны, на мой погляд, пункт. Не вельмі карысна для нас тое, што расклад зрабілі такім, каб пад канец года прадставіць законапраект. Бо я ўсім нагадаю, што 27 год гэта выбарчы год. Ось, я б вельмі не хацеў, каб гэты законапраект стаўся адной з галоўных тэмаў абмеркавання падчас выбару у Сейм. Вось, бо ізноўку будуць палітыкі пачнуць гуляцца нашымі з вамі жыццямі.
Ось, і тым, што тычыцца нас вельмі непасрэдна. Да, я таксама хацеў дадаць, што будзем спадзявацца, што ўсё ж такі разглядаць гэты праект як мага бліжэй да пачатку вось нашага 26-го года, чым да канца, бо чым бліжэй да выбараў, тым большая будзе палітызацыя гэтага пытання. Дакладна так ёсць. А быццам бы важна проста прыняць гэта ўжо і жыць далей, бо Такія рэчы файна, каб прымаліся з халоднай галавой. Ось. ну, карацей, я ўсё ж такі буду гэтым пазітыўным хлопчыкам, які будзе спадзявацца, што ўсё ж такі і ўрад, і прэзідэнт, іх канцылярыі павінны разумець, што ўсё ж такі Польшча патрабуе мігрантаў. І калі гэта будуць мігранты блізкія культурна, моўна і гэтак далей, то гэта ўсё ж такі ідзе на руку Польшчы самой эканоміцы, грамадству і гэтак далей, бо і беларусы, і украінцы, і іншыя замежнікі, нават з далёкіх краін, усё ж такі шмат прыкладаў, і ў большасці мы інтэгруемся ў грамадства, вывучаем мову, пазнаем культуру і гэтак далей. І гэта ідзе на карысць дзяржаве. Вось такі мой спіч. Агулам вось на самы канец ось гэтага выпуску, так скажем, у рамках падсумавання ось таго, што мы казалі, я просто хочу нагадаць нашым гледачам, што 1,5 гады таму прыкладна, крыху менш, мы абмяркоўвалі такую рэч, якая называлася міграцыйная стратэгія польскай дзяржавы, якую прыняў урад Дональда Туска. Гэта комплексны дакумент, які апісваў тыя крокі, якія польская дзяржава павінна зрабіць у справах міграцыі у перыяд з 2025 по 2030 год. На дадзены момант у мяне такое адчуванне, што все забыліся пра гэты дакумент. Я яго перачытаў. Ёсць у меня такой guilty pleasure, я часам люблю чытаць такія розныя юрыдычныя дакументы. Дык вось, амаль што ўсё тое, што адбываецца цягам апошняга года у справах міграцыі, яно упісваецца у логіку міграцыйнай стратэгіі. Вось, то бок тое, што дзяржава хоча зрабіць парадак з міграцыяй, тое, што дзяржава хоча ўвесці селектыўны падыход да міграцыі, каб не было такога, што адчыненыя дзверы і прыходзьце хто хоча, так? Take back control, так, над міграцыяй, гэта галоўная прысланка, галоўны наратыў і інтэграцыя іншаземцаў у польскае грамадства. Усё гэта файна. Адзінае што, і вось тут мая крытыка. Так, лагічна, гэта ўпісваецца ў гэты дакумент, але адначасова з гэтым увогуле не бачна ніякага комплекснага падыходу да справы міграцыі. Няма нейкіх новых дакументаў, якія б празрыста паказвалі, што падыход змяніўся. Усё гэта адбываецца праз нейкія чуткі з ужандаў, пра нейкія кейсы, якія выплываюць у медыйную прастору. І вось тут, дарэчы, варта ўзгадаць, што нам прысылалі на наш працоўны мэйл, так, адзін з кейсаў, які нядаўна быў апублікаваны таксама ў беларускіх мігранцкіх СМІ, што нейкаму чалавеку адмовілі ў польскім грамадзянстве праз тое, што ён заплаціў некалі штраф на суму 200 злотых. Пры гэтым ён прыняў штраф, заплаціў яго, і ўсё, здавалася б, справа закрыта, і штраф быў адзін. Праз гэта яму адмовілі. Пры гэтым адмовілі з такой матывацыяй, што тое, што чалавек заплаціў такі штраф, з'яўляецца пацвярджэннем таго, што ён не паважае польскую дзяржаву і не паважае законы польскай дзяржавы. І чым, на мой погляд, прыкладам чаго, на мой погляд, гэта з'яўляецца? Гэта з'яўляецца прыкладам перагібаў проста. Праз тое, што няма празрыстага падыходу з празрыстымі прапісанымі правіламі. Што нейкі чыноўнік вырашыў, што тое, што чалавек 200 злотых, 200 злотых, это азначае, што гэта было невялікае правапарушэнне. Там не было ўказана, якое менавіта, але аказалася, што гэта нейкія дарожныя справы. То бок гэта магла быць, напрыклад, паркоўка. Ці, напрыклад, нейкае перавышэнне хуткасці, але незначнае, найменшае. Бо 200 злотых гэта адзін з найменшых штрафаў. То бок, напрыклад, там, дзе дазволена ехаць 70, чалавек ехаў 82. Ці гэта з'яўляецца доказам таго, што чалавек фактычна не паважае польскія законы? На мой погляд, не. Гэта могла быць проста банальна, нават проста памылка. Іншая справа, калі у чалавека, напрыклад, было 10 штрафаў за перавышэнне хуткасці. З гэтым я б таксама пагадзіўся, бо гэта азначае, што чалавеку напляваць
на тое, што ёсць нейкія правілы дарожнага руху. Мгм. Так? Таму ўсё ж такі я вельмі спадзяюся, што вось гэтыя гарачыя головы, якія сядзяць у міністэрствах, напрыклад, унутраных спраў, якія адказныя за міграцыю і так далей, ўсё ж такі пяройдуць да нейкага больш рацыянальнага падыходу. Бо такі вось падыход на засадзе зэро талеранцыі Мгм. можа прывесці да таго, што шмат хто з мігрантаў, асабліва тых людзей, якія больш мабільныя, напрыклад, з найлепшай адукацыяй, з найлепшымі магчымасцямі зарабляць, скажуць: а навошта мне жыць у гэтай краіне, навошта мне плаціць тут свае дзесяткі ці сотні тысяч падаткаў штогод, і пры гэтым дастаць пасля, прабачце, ў морду вось такой адмовай за нейкую абсалютную дробязь і проста паедуць у іншую краіну. Страціць на гэтым толькі польская дзяржава. На такой вось не вельмі прыемнай ноце я дадам да яе ўсё ж такі прыемнасці. Я спадзяюся, што комплексны падыход будзе і на месцах людзі таксама будуць лепш ставіцца. І дадам, што агулам мне падаецца, што больш прыемных усё ж такі прыкладаў узаемадзеяння з польскай дзяржавай у мігрантаў, прынамсі з таго, што я чую пра досвед розных людзей, што хутчэй вось такія сітуацыі, калі чалавеку адмовілі за штраф у 200 злотых, гэта хутчэй выключэнне. Гэта, спадзяюся, не стане тэндэнцыяй нейкай, што будуць дамаўляць сапраўды па нейкіх дробных рэчах і ускладняць вось гэты працэс легалізацыі атрымання грамадзянства ў прыватнасці. Таму трымаем кцюкі, верым у нармальны праект урадава-прэзідэнцкі з нагоды мігрантаў і працягваем інтэгравацца, рабіць лепш саміх сябе і польскае грамадства, у якім мы зараз усе жывем. Добра. І апошні каротенькі спіч вось на завяршэнне ад мяне. Сябры, калі ласка, так, інтэгруемся ў польскае грамадства, вывучаем польскую мову, а вы ведаеце, што найлепш вывучаць яе ў школе польскай мовы польскі на так. Дзякуй, што вы сёння былі з намі. Калі ласка, працягвайце падтрымліваць нас на Патрыёне, на Баймі кофе. Дарэчы, запрашаем падпісацца на нас на сервісах Баймі кофе ці Патрыён, бо з адпаведнага ўзроўня, там, здаецца, другая ступень падпіскі, вы атрымаеце таксама запрашэнне ад нас у наш утульны чацік у Тэлеграме, ось, дзе мы ўвесь час даступныя для размоваў, адказаў на пытанні для наших дорогих подписчиков. И, калі ласка, падтрымлівайце нас сваімі 1,5% з падаходнага падатку ПІТ. Гэтыя грошы мы выкарыстоўваем на вытворчасць новых фарматаў, на офлайн-сустрэчы, на рубрыку «Стане Дзямчук», якая вельмі выдатная рубрыка ў нашым падкасце, і на розныя іншыя фарматы і праекты. Ось, таму до сустрэчы, заставайцеся з намі. Дзякуй.